Добрый день, спадары і спадарні. Слава Україні, живе Білорусь. Мене звати Владислав Яценко, я кандидат гістаричних наук, заснувальник і ведучий каналу «Гістаричний вебінар». Ми раді вітати усіх, хто вирішив долучитися до нашої зустрічі сьогодні. Ми так само хочемо вітати глядачів цього вебінара, які будуть глядати вебінар у записі на YouTube, на каналі «Історичний вебінар», «Історика вебінар». Запрошуємо вас підписатися на наш канал на YouTube і поставити нам уподобайку. Запись ведеться з Харкова, Украина. Сегодня 30 червня 2023 года и 492 день войны. День открытой агрессии Москвы супроть Украины, яка почалася 24 лютого 2022 года. И 9-й год необвешенной войны, якую Москва, Российская Федерация, веде супроть Украины и украинского народа, яка почалася 20 лютого 2014 года. Захопу московцами українського Криму. Сьогоднішня зустріча присвячена історії Великого князства Литовського. Наш гость – спадарыня Ніна Скіп'ян, кандидат історичних наук, незалежний дослідчик, старшиня науково-освітного товариства Белорусский институт у праці. Тема выступления нашего гостя має назву «Православные на службе у Альбрехта Гаштальда». Перш за все, мы хочем подякувати за магчимость провести вебинар Збройним силам України, чиї солдати і офіцери змагаються за незалежність України супроти московського агресора. Просимо наших глядачів підтримати Збройні сили України. На ваших екранах ви бачите слайд, який заміщає банківський рахунок. Це мультивалютний рахунок Національного банку України, створений 25 лютого 2022 года спеціально для підтримки Збройних сил. Так само закликаем финансово підтримати полк Калиновского. Боевая одзинка у Збройных силах Украины, складанная с белорусских доброохотников. Для развития нашего канала потрібна фінансова підтримка. Тому ми будемо вдячні усім, хто захоче підтримати нас матеріально. Зробити це можна, перелічивши приймальну для вас суму на показану на екрані карту Приватбанка. Канала. Ну і тепер можемо вже починати. Спадарыня Ніна, запрошую вас до слова. Добрый день, вялікі дзякуй за запрашэнне да ўдзелу ў вашым семінары. Это для мяне вялікі гонар. І таксама хацела бы заклікаць усіх падтрымліваць узброеныя сілы Украіны для змагання за мір ва Ўкраіне. Сёння я хотела бы звярнуцца да цікавай тэмы, да тэмы служебнікаў пры дварах магнацкіх. Маё выступленне базуецца на ўжо апублікаваным артыкуле ў ручніку летаністычным, апошнім нумары за 2023 год, які называецца «Лёсы эмігрантаў маскевскіх в Вілкінгсенстве літэўскім». Як гэта часта бывае, дакументы раскрываюць вельмі складаны вузел залежнасцяў і адкрывае нам новыя кантэксты. І сёння я хацела бы якраз таки расказаць пра цікавую нітачку, якая прывяла да высвятлення ролі адной сям'і, на мой погляд, якая з'яўлялася эканамічнымі мігрантамі з Вялікага княства Маскоўскага да Вялікага княства Літоўскага, а менавіта сям'і Колычаў. Я зараз запускаю дэманстрацыю свайго экрана. Хотела бы показать, прабачаюся, калі ласка, свою прэзентацыю, падрыхтаваная якраз таки ў рамках сённяшняга выступлення. І пачну з таго, што хвіліначку, яшчэ тэхнічны момант.
Так, слайд-шоу, как мы бачили. Я хотела бы запитати. І зараз якраз таки ви бачите перший слайд, який перед вами демонструє, по-перше, гэта документ з архіву АГАТ, з архіву старых актаў, дзе бачно право перадачы і продажу на імя Семена Тимофеевича Колычева маёнтка Лабунова. Па правым баку гэта выява канцлера Альберта Гаштольда, якая выразана з малітоўніка, падаранага Альбертам Гаштольдам Жыгімонту Старому, зробленая у майстэрні самастрэльніка, ну і я таксама за працай. Хотела бы перш за ўсё звярнуць вашу увагу на дастаткова вядомы дакумент, выпіску з рэестру трапскага двара. Чым ён для нас цікавы? Тым, што у гэтым дакуменце змяшчаецца дэталёвы роспіс служэбнікаў, дробных служэбнікаў, якія служылі пры двары княгіні Трапскай. Княгіня Трапская гэта была бабка Альберта Гаштольда, якая перадала ему ў спадчыну вялікую маёмасць, а сам канцлер і ваевода Віленскі гэта запісаў у вена сваёй жонцы княгіні Софіі Вярэйскай. Якраз таки гэтым маёнткам яна і кіруе да сваёй смерці. Хочу вам нагадаць, што яна перажыла не толькі свайго мужа, але і свайго сына. Пасля яе смерці ўвесь гэты маёнтак пераходзіць ва ўласнасць караля, адпаведна, адбываецца цалкам поўны рэестр таго, што знаходзіцца. Як вы бачыце, дакумент знаходзіцца ўжо апублікаваных дакументах пачатку 20-го стагоддзя в актах Віленскай археаграфічнай камісіі у 14-м томе і напісаны лацініцай. Аднак, што прыцягнула маю ўвагу? Па-першае, прыцягнула ўвагу, што сярод самых першых і ганаровых, можна так сказаць, служэбнікаў там узгадваецца прозвішча Колычевых. Як вы бачыце з гэтай выпіскі, там знаходзяцца гэта людзі на он час, гdy ойцу яго міласць князь Гаштольд дворец дал был. І адпаведна Иван Колычев, отец его милости пан Гаштольд дворец дал был. Кто таки батька Ивана Гаштольда? Мяне зацікавіла гэтае пытанне. Я пачала глядзець па матэрыялах літоўскай метрыкі, ці ўвогуле такое імя сустракаецца, бо згодна з радаслоўных кніг расійскім, Колычеве паходзілі са старажытнага маскоўскага роду, але ўжо ў сярэдзіне 15-го стагоддзя шматплодныя нашчадкі Фёдора Колыча, які жыў у 14-м, пачатку 15-го стагоддзя. Зараз я хацела бы перайсці вось на гэты слайд. Вы бачыце сям'ю Колычевых, гэта вытрымка з кнігі знакамітага даследчыка Зіміна «Колычевы рускія баярства». Адпаведна, яны разрастаюцца, пазбаўляюцца падмаскоўных маёнткаў і вымушаны былі абзаводзіцца нейкай іншай маёмасцю. Перш за ўсё, іх вялікая, скажем так, унутраная міграцыя адбылася на тэрыторыі, унутранай тэрыторыі маскоўскай дзяржавы у новазаваяваных наўгародскіх землях. Гэта вызначыла іх месца службы. І перш за ўсё датычна было малодшых членаў сям'і. Што мяне зацікавіла, што калі вы паглядзіце на гэты радавод, мы бачым, што Іван і Тимофей, яны знікаюць з маскоўскіх крыніц, з далягляду, аднак
праз некаторы час, а менавіта ў сярэдзіне 15 стагоддзя, нейкі коледж з'яўляецца на тэрыторыі Смаленскага княства, і яго імя сустракаецца ў кнізе запісаў, трэцяй кнізе запісаў літоўскай метрыкі, калі Фамія Васильевичу Смоленску слуга на імя Стрыга, што за коледжам, был, аж не будет никакого жалования людям о волости и гэтак далей, узгадывается як раз-таки імя Колычева. І якраз-таки у гэтым перыядзе, у 1341 годзе, мы ведаем, што Смаленскае княства перажывае вельмі імклівыя бурныя працэсы, там прыйшлося нелёгка, было паўстанне, яно было падаўлена, і шматлікія працэсы якраз-таки тычыліся грашовых выплат слугам. І таким чынам можам меркаваць, што коледж, які узгаданы якраз такі як і слуга, ён знаходзіўся сярод слуг, служэбнікаў, якія атрымлівалі жалаванне і выплаты са смаленскай зямлі. На жаль, пасля крыніцы у нас вялікія лакуны ў крыніцах, не захаваныя шмат крыніц. І толькі у канцы 15 стагоддзя зноў усплываюць Колычевы у рэестры князей баяр Смаленска 1392 года. Яны узгадваюцца як брат Тимофей з братам, імя яго не указана, мы можам меркаваць, што у адрозненне ад астатніх адсутнічаюць узгадкі пра дзяцей, можам меркаваць, што на той момант яшчэ яны былі не пабраныя шлюбам. І яны узгадваюцца якраз такі таксама у выпадку страты сваёй нерухомасці падчас вайны з Масквой. Гаспадар у гэты час часова даваў жалаванне, пакуль не вернуцца маёмасць назад, і даваў жалаванне гэта ва ўнутранай Літве, так бы сказаць. І хутчэй за ўсё яны атрымліваюць маёмасць на паўночным захадзе Вялікага княства Літоўскага, у Кернаўскім уездзе, у Завілеі, у Літве. Знаходзім узгадкі, што Міхал уже ў 1514 годзе атрымлівае 2 пустовскіх зямлі, 4 чалавекі ў Перавалцы Троцкага павету. Ну, а затым і у бліжэйшых паветах. Міхал таксама узгадваецца у попісе за 1528 год, згодна з якім ён выставіў аднаго коня. Другі ж брат Тимофей, ён служыў у Гаштольдаў, і у 1510 года якраз таки, калі мы будзем абапірацца на вось першую узгадку у Актавіленскай камісіі, ён атрымлівае маёмасць у Койданаве у Гальшанах. А яго сын Тимофей, Семён, згодна рэестра, знаходзіцца ўжо у рэестры кернаўскіх баяр. Зноў жа гэта мы даведаемся з рэестра 1528 года, мусіць служыць на вайне, выстаўляючы аднаго коня. Такім чынам мы ўжо бачым, што як бацька, так і сын працягваюць службу пры двары Гаштольда. Хутчэй за ўсё, як вынікае з прадстаўленай з мной зрэканструяванай
радавода. У Тимофея было некалькі сыноў: Сямён, Іван і дачка, якая пабралася шлюбам з Іванам Нелядзінскім. Магчыма, яшчэ адна дачка, але мы не можам гэтага сцвярджаць. Хацела бы перайсці да яшчэ вось узгадак таго, дзе мы сустракаем за гэта прозвішча. Мы сустракаем таксама ў апублікаваных крыніцах у рускай гістарычнай бібліятэцы, якая ўтрымлівае першы том літоўскай метрыкі, па справе неправамоцнага абыходжання са свабоднымі людзьмі. І як мы тут бачым, што якраз такі баярын пан Ольбрахта Марцінавіча, ваяводы полацкага, Тимофея Колычева. Такім чынам я хацела бы перайсці да больш дэталёвага разгляду ўжо дакументу, якія перад намі знаходзяцца. Гэта дакумент, які пацвярджае права перадачы продажу Барткам Сенкавічам. Яны заставілі Семёну Тимофееву Колычеву дзве часткі маёнтка Лабунова. Якраз такі гэты маёнтак Лабунова знаходіцца ў Кернаўскім павеце, што якраз такі паказвае на імкненне якраз такі гэтай лініі па Тимофею Колычеву пашырэння свайго маёмаснага стану. І што цікава, што гэты маёнтак, тут жа мы ў гэтым жа дакуменце сустракаем, яно пасля пераходзіць па смерці Семёна Колычева, яно пераходзіць у рукі князя Івана Андрэя Івановича Нелядзінскага, дваярына гаспадарскага, сестрынца яго. Гэта азначае, што гэта быў яго племяннік па сястрынскай лініі, і паказвае на тое, што хутчэй за ўсё на той момант ужо у Семёна Колычева не было уласных дзяцей, ці па меншай меры яны, калі і былі, маглі хутчэй за ўсё памерлі, і таму вось ён пакідаў сваім найбліжэйшым сваякам. Яшчэ гэты дакумент цікавы добрай захаванасцю пячатак сведак. Сведкамі там выступалі князь Фёдор Васильевич Соломиренский, пан Юрый Храптович, дваране гаспадарскія, намеснік Керновскі Крень, і Мацяс Вацихович, і якія прыклалі свае пячаткі ў якасці сведак. І тут зноў жа ўзнікае пытанне, якім чынам мы можам даведацца, ці сапраўды Семён Тимофеевич ён служыў Гаштольду. Гэта нам дапамагае наступнаму агаду у архіве Пілсудскіх Гнятовічаў. Гэта ўжо 20-е, прабачаюся за гэта, 20-й фонд Г. І тут вось у гэтым дакуменце, адзін з першых дакументаў, мы бачым зноў жа Мацка Барткавіч, які застававаў спачатку гэты маёнтак Лабунова, цяпер ён ужо яго прадае, і ён якраз такі прадае, тут вось калі мы паглядзім, гэта раз, два, тры, чатыры, пять, шосты радок у канцы радку служебніка пана ваеводы Віленскага Гаштольда. Такім чынам мы бачым, што ў 1525 годзе Семён Тимофеевич дакладна быў служебнікам. Вось, а з наступнага дакумента, які датуецца ўжо 1526 годам, мы ўжо знаходзім, кім канкрэтна ён быў. Калі мы таксама паглядзім уважліва на документ, то раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 радок нам показывае, што ён узгадваецца як намеснік Жослінскі. Нагадаю, што Жосла ў той момант знаходзілася ва ўласнасці Альберта Гаштольда, і адпаведна тут яшчэ дадатковая ўзгадка, што намесніку ваеводы Віленскага.
Вось, адпаведна, уся сям'я Колычавых, яна знаходзіцца на службе ў Гаштольда. Больш таго, напрыклад, той же самы Тимофей Колышев, ён атрымлівае таксама ад Гаштольда пажалаванне, і у гэтым выпадку бачна, што служэбнікі, намеснікі гаштольдаўскія, яны сапраўды маглі выслужваць, і сыходзячы з дакументаў, якія захоўваюцца ў літоўскай метрыкі, бачна, што, скажем так, пан, у якога служылі гэтыя намеснікі ці проста слугі, яны атрымлівалі падтрымку па набыццю і пацвярджэнню нейкіх маёнткаў і маглі далей іх рэалізоўваць. Але з гэтых дакументаў яшчэ выплывае наступная сувязь ужо з магчымым праваслаўным асяродкам і магчымым маскоўскай эміграцыі. Як я ўжо казала на пачатку, прозвішча Колычавы, яно знакаміта менавіта у маскоўскай гісторыі, і якраз такі у першай палове, скажем так, 16 стагоддзя адна з малодшых галін, яна ўвогуле дасягнула вяршынь, скажем так, у вольнасці. Таму, канешне ж, за гэтае прозвішча вока чапляецца. Сыходзячы з таго, што хутчэй за ўсё у вялікім княстве літоўскім усё ж такі апынуліся самыя малодшыя прадстаўнікі галіны, яны ўжо пачыналі рабіць тут звычайную, скажем так, звычайную кар'еру ці звычайны шлях служэбнікаў, якія імкнуцца свае грошы пасля ўкласці ў зямельную нерухомасць. І як было тады прынята, акрамя таго, што набывалася нерухомасць, таксама сям'я ўмацоўвалася выгаднымі шлюбамі. І вось тут якраз такі вельмі цікава, што адна з дачок Тимофея Колычева становіцца жонкай князя Івана Неледзінскага. Хто ж такія Неледзінскія? Неледзінскія яны былі дастаткова, скажем так, потрапілі ў оптыку даследчыцкую яшчэ у канцы 19 стагоддзя. Яны былі ўнесены ў рэестрам знакамітым польскім даследчыкам Юзефам Вольфам, аднесены да катэгорыі псеўдакняжацкіх тытулаў. Таму што у 17 стагоддзе, калі у расійскай імперыі адбывалася кантроль за набыццём тытулаў пры здачы генеалагічных запісаў у разрадны прыказ, шматлікія дзеці баярскія ў якасці продкаў сваіх выдавалі іншаземцаў, і якраз такі вось гэты род Неледзінскіх яны выкладалі сябе у якасці замежнага роду, карані якога сягаюць, як бы гэта не было дзіўна, у якраз такі Вялікае княства Літоўскае ці ў карону польскую. Магчыма, гэта был адзіны выхад для таго, каб прадэманстраваць сапраўдную ўзаемасувязь з нейкімі княжацкімі тытуламі. Даследчыкі лічылі гэту старажытную частку генеалогіі не даставернай, абвінавачвалі ў фальсіфікацыі, таму што у згадках генеалогіі факта таго, што нейкія мілецкія прыйшлі служыць да Васіля II Сляпога, не вытрымала ніякай крытыкі. Можна толькі меркаваць, што на працягу 2 стагоддзяў члены сям'і ці то страцілі, ці то не мелі ніякіх дакументаў, якія пацвярджалі іх княжацкае паходжанне, і таму былі вымушаны проста выдумляць нейкую новую геалагічную легенду, якая б абгрунтавала іх прыцязанне на тытул.
самым асноўным аргументам для таго, каб абгрунтаваць нашэнне княжацкага тытула, была дабрачынная дзейнасць, а менавіта звязаная з монастыром Бежецкім верху. І якраз таки гэта дало мне такую вось нітачку для таго, каб паглядзець, ці сапраўды гэта мае пад сабой нейкі сэнс. Я звярнулася да рускіх рэестраў, і якраз таки у русских реестрах показано, что у Бежецкім верху жыло вельмі шмат неледзінскіх, якія былі дробныя, не носілі тытулу. І гэтыя але з іншага боку тут можна гэта разглядваць праблему тытулаў у кантэксце перахода абяднелых княжацкіх родаў у разрад слуг баяраў. Таму што якраз такі гэты пераход выклікаў страту тытулу. Падобныя пытанні вельмі дакладна разглядаліся расійскімі даследчыкамі у даследаваннях, прысвечаных фарміраванню судовай сістэмы Маскоўскага княства ў Новгародскай вобласці. І якраз такі зноў жа такая лакуна ці, скажем, малая колькасць захаваных пісьмовых крыніц нам не дазваляе прасачыць генеалагічныя сувязі спадчынных князёў, якія станавіліся пасля землеўладальнікамі новгародскай зямлі, ці волей лёсу адыходзілі з Вялікага княства Маскоўскага. Змена статуса на дзяцей баярскіх была з княжацкіх была магчымасцю атрымання зямельных уладанняў. І хутчэй за ўсё, пасля далучэння Бяжэцкага верху, які быў часткай новгародскіх уладанняў да Можайскага княства, неледзінскія, якія пражывалі ў гэтым Бежецкім верху, пайшлі на службу да, скажем так, найбуйнейшага землеўладальніка, да князя Семёна Можайскага. І яны, адпаведна, праз розныя служебныя стасункі князь Іван Неледзінскі трапляе на службу да Михаіла Андрэевіча Вярэйскага, Можайскага, які уцякае у Вялікае княства Літоўскае разам са сваім усім аршакам. І вядома, што ў 1493 годзе з гэтага аршака Михаіла Можайскага Іван Неледзінскі пачынае службу Васіля Вярэйскага. І я мяркую, што трапленне у вось гэтую вось у гаспадарскую службу якраз такі адбылося праз такі вось служебны пераход разам са сваім патронам у Вялікае княства Літоўскае. І паколькі Соф'я Вярэйская была таксама непасрэдна звязана, то есть, скажем, двор Вярэйскіх аказаўся праз шлюб звязаны з Альбертам Гаштольдам, такім чынам вось частка гэтага аршака магла спачатку заставацца служыць у Гаштольда, а некаторыя ішлі на гаспадарскую службу. І вось якраз такі неледзінскія яны хутчэй за ўсё ішлі на гаспадарскую службу. Але пры ўсім пры гэтым, калі сыходзіць з папярэдніх дакументаў, дзе я дэманстравала вось гэты вось шлюб з адной з дачок Колычеву, адпаведна, адбыўся шлюб Івана Нелядзінскага. І тут можна меркаваць, што гэты шлюб мог адбыцца якраз такі дзякуючы таму, што вось былі гэтай узаемасувязі якраз такі праз двор Альберта Гаштольда.
Таким першая інфармацыя пра Нелядзінскіх трапляе ў метрыку пад 1526 годам. Вось тады як інфармацыя, вось захаваныя дакументы у крыніц у архіве Гнятовічаў-Пілсудскіх, яна там з'яўляецца крышачку пазней, пад 1528 годам. Вось, і вядома, што з 1533 года якраз таки вось гэты дакумент сведчыць пра тое, што князь Андрэй Іванович Нелядзінскі становіцца уласнікам імені Лабуноўскім, а таксама у 1538 годзе ўжо у фондзе, у гэтым жа фондзе, але у 20-м аддзеле знаходзяцца дакументы, якія пацвярджаюць, што яшчэ на 38 год ён трымаў гэты маёнтак пад залогам. Якраз хаця у 1528 годзе князь Андрэй Нелядзінскі не выстаўляе ніякіх, то есть ён не захаваны у попісе 1528 года як чалавек, які выстаўляе некую вершнікаў з узбраеннем, але ўжо ў рэестрах 1567 года ён выстаўляе сваіх слуг на конях і ў рыштунку з маёнтка сваёй жонкі Анны Кунцаўны в Ковенскім павеце, з маёнтка Жодзішак в Троцкім павеце. І акрамя гэтага сама яго жонка таксама выстаўляе слугу вершніка. Нелядзінскія таксама прэтэндавалі на іншыя маёнткі, на маёнткі, які належалі роду Гаштольдаў. І гэта вельмі цікавы дакумент. Так, ой-ой-ой, я, напэўна, я яго тут не указывала, ён знаходзіцца, вось, гэта якраз такі гэтыя выпіскі з кніг літоўскай метрыкі, каму будзе цікава, можаце яшчэ самі паглядзець. Яны тычацца маёнткаў Шупені, Уланава і Жары. З гэтымі маёнткамі ўвогуле адбылася вельмі цікавая гісторыя, звязаная з асобай Васіля Григоровича Кабыліна. Васіль Григорович Кабылін па дакументах літоўскай метрыкі з'яўляўся служэбнікам каралевы Алены Іванаўны, які першым пажалаваным маёнткам был маёнтак Шупені, пажалаваным у 1512 годзе. На жаль, не ўдалося усталяваць, ці сапраўды Васілій Григорович таксама быў маскоўскім мігрантам, потому что прозвішча Кабылін таксама яно вельмі моцна афілюецца з родам Кабыліных з маскоўскай дзяржавы. На жаль, няма дакументаў, пакуль яны не выяўлены, хто канкрэтна з дробных баяраў ці з дзяцей баярскіх уваходзіл у гэты аршак, але можна меркаваць, што па прозвішчы, па імя, што гэта таксама быў праваслаўны, які служыў. Вось, пасля смерці княгіні Алены ён у 1519 годзе купляе плац у Вільні ля царквы Святога Петра, дзе будуе цагляны дом. Пасля становіцца старастам Быстрыцкім, а незадоўга до 1522 года поступае на службу да Альберта Гаштольда і у якасці яго маршалка і воеводы Бельскага. Вось. Ужо у 1536 годзе
1938 годзе пачынаецца судовы працэс якраз такі за маёмасць памерлага Васілія Кабыліна, які яшчэ пры жыцці аддаў сябе пад апеку Альберта Гаштольда і пры жыцці перапісвае абсалютна ўсё выслужанае ім маёмасць. Адпаведна, тут трэба звярнуць увагу яшчэ на спецыфіку прававую зямельных уладанняў, таму што тое, што чалавек выслужыў і сам купіў пры жыцці, ён можа перадаць каму загодна і як загодна. Адпаведна, сям'я на гэта прэтэндаваць амаль што не можа, таму што гэта не спадчыннае ўладанне. І вось у гэтым кантэксце вельмі цікавая справа 1538 года, якая ініцыявана Неледзінскімі з сёстрамі за спадчыну. На жаль, у метрыцы адсутнічае выніковы дакумент, які бы нам прадэманстраваў вынік гэтай судовай справы. Аднак Неледзінскія маглі патрабаваць гэтыя, ці ім спрабаваць патрабаваць гэтыя землі толькі ў выпадку кроўнага радства з Кабыліным. Адпаведна, кроўнае радство з Кабыліным магло ісці толькі праз хутчэй за ўсё мацярынскую лінію. Вось, такім чынам можна меркаваць, што маці Неледзінскага, тая самая сястра, то есть сястра Сямёна Тимофеевича Колычева, пабралася другім шлюбам з Кабыліным, магла пабрацца другім шлюбам з Кабыліным, і, магчыма, там таксама ў шлюбе нарадзіліся, і не ведаю, дзяўчынкі ці яшчэ нехта, таму што інакш увогуле сам судовы пазоў не меў ніякага сэнсу, і гэта было вельмі дорага для людзей, які не займаюць высокае месца ў іерархіі, прэтэндаваць на ўсю гэтую маёмасць. І такім чынам трэба меркаваць, што сыходзячы з таго, што ўжо ў 1567 годзе маёнткі Жары і яны былі з каралеўскай казны пажалаваны іншым, хутчэй за ўсё яны гэтую справу прагралі. І хутчэй за ўсё яны прагралі яе менавіта таму, што яны не змаглі абгрунтаваць свае сваяцкія прэтэнзіі і свае сваяцкія сувязі. Такім чынам можна сказаць, што якраз такі вось гэта праз сям'ю Колычевых, праз тое, якое яны палажэнне займалі пры двары Альберта Гаштольда, з імі імкнуліся уступіць, заключыць шлюбныя дамовы і дзякуючы ім узмацніць сваё становішча ў Вялікім княстве літоўскім, імігранты там першай, другой хвалі, і таксама яны імкнуліся прэтэндаваць на нерухомасць, на маёмасць і такім чынам як бы узмацніць сябе, дзякуючы высокаму службоваму становішчу пры магнацкім двары у новай дзяржаве. Усе гэтыя дакументы, якія я вам паказвала, яны дэманструюць, па-першае, новыя аспекты службы пры двары магнатаў, паказваюць нам шляхі набыцця нерухомасці, умацавання у свайго службовага і маёмаснага становішча дзякуючы службе, а таксама дазваляюць нам больш ярка і падрабязна зразумець, якім чынам адбываліся шляхі міграцыі і што рабілі мігранты падчас свайго прыбыцця ў Вялікім княстве літоўскім, якім чынам яны маглі ўзмацніць сваё сацыяльнае становішча. Дзякуй за ўвагу.
Вялікі вам дзякуй за ўвагу. Калі ласка, задавайце пытанні, калі будзеце глядзець YouTube канал, магчыма, у вас узнікнуць нейкія удакладненні, стаўце лайки і каментуйце. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, спадарыня Ніна, за выдатны і падрабязны выступ. І на гэтым мы закрываем вебінар. Шановні глядачі, ви глядзелі вебінар по гісторыі Великого княства Литовского. Нашим гостем была спадарня Ніна Скіп'ян, кандыдат гістарычных навук, незалежны даследчык, старшыня навукова-асветнага таварыства Беларускі інстытут у Празе. Тема выступления нашего гостя – православные на службе у Альбрехта Гаштольда. Вебинар вел кандидат гістарычных навук, заснавальник и редактор проекта «Гістарычны вебинар» Владислав Яценко. Поважные глядачи, які глядят нас упершыню, запрашаем подписаться на канал «Гістарычны вебинар» на YouTube. На канале есть шэраг вебинаров з удзелам беларускіх гісторыкаў, якія, несумненно, будуць вам цікавы. Вебінар записаны падчас вайны паміж Расійскай Федэрацыяй і Украінай, таму запрашаем усіх падтрымаць узбраеныя сілы Украіны фінансава. Мультивалютны рахунак, адкрыты Нацбанкам для падтрымкі арміі, можна ўбачыць у пачатку і ў канцы вебінараў і ў каментары до відэа на YouTube. Зараз мы переходзім на старінку канала YouTube. Першы каментар пад кожным відэо – англамоўны заклік падтрымаць узброеныя сілы Украіны. Калі заклік адкрыць, вы бачыце спасылку на старонку Нацбанка Украіны, якая была адкрыта для падтрымкі арміі 25 лютого 2022 года падчас паўнамаштабнага наступу Москвы на Украіну. Клік, і мы на старонцы Нацбанка. Вось англійская старонка, старонка по-ангельску. А тут бачна, як падтрымліваюць украінскія войска. Гэта можна зрабіць у грывнях, доларах США, евро, британских фунтах, австралийских долларах, канадских долларах и польским злотым. Банковские реквизиты позначаны. Запрашаем падтрымаць узброеныя сілы Украіны, які цяпер можа спыняць московскі імперыялізм. Таксама заклікаем падтрымаць полк Каліновскага. Боевая адзінка ў збройных сілах Украіны складаная з беларускіх добраахвотнікаў. Для развіцця нашаму каналу патрэбна фінансавая падтрымка, таму мы будзем удзячны ўсім, хто захоча падтрымаць нас матэрыяльна. Зрабіць гэта можна, пералічыўшы прымальную для вас суму на паказаную на экране карту Прыватбанка. У заключенні традыцыйна адзначым: жыве Беларусь,
Слава ЗСУ, слава Україні, слава нації. Жадаємо, каб вибухнула і горіла Московська Федерація. Дякую за увагу і до побачення.